Припинок – завод, газоапарат. Наступний припинок – університет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – університет. Автобус рухається по маршруту номер 18. Припинок – університет. Наступний припинок – Гоголя. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Гоголя. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак – Гоголя. Наступны прыпынак – бульвар космонавтаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар космонавтів. Припинок – бульвар космонавтів. Наступний припинок – бульвар Шевченки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – бульвар Шевченки. Припинок – бульвар Шевченки. Наступний припинок – Варшавське шосе. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Варшавське шосе. Припинок – Варшавське шосе. Наступний припинок – Махновича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Махновича. Припинок – Махновича. Наступний припинок – Санта 53. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Санта 53. Припинок – Санта 53. Наступний припинок – Колесника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Колесника. Поважаныя пассажиры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак – Колесника. Наступны прыпынак – Кольцавая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Кольцавая. Припинок – Кольцавая. Наступний припинок – 4-й форт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – 4-й форт. Припинок – 4-й форт. Наступний припинок – мікрорайон Паўднёвы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – микрорайон Паўднёвы. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок – мікрорайон Паўднёвы. Наступний припинок – машинобудаўнічы завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – машинобудаўнічы завод.
Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 18. Прыпынак – машынабудаўнічы завод. Наступны прыпынак – завод «Цветатрон». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – завод «Цветатрон». Прыпынак – завод «Цветатрон». Наступны прыпынак – цэнтральная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – цэнтральная. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Прыпынак – цэнтральная. Наступны прыпынак – луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – луцкая. Прыпынак – луцкая. Наступны прыпынак – рынак Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – рынак Лагуна. Прыпынак – рынак Лагуна. Наступны прыпынак – Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Кавалёва. Прыпынак – Кавалёва. Наступны прыпынак – Пугачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Пугачова. Прыпынак – Пугачова. Наступны прыпынак – Зарэчны. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Зарэчны. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак – Зарэчны. Наступны прыпынак – Гузнянская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Гузнянская. Прыпынак – Гузнянская. Наступны прыпынак – Крушынская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Крушынская. Прыпынак – Крушынская. Наступны прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Прыпынак – Тэхнічны універсітэт. Наступны прыпынак – Богданчука. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Богданчука. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак – Богданчука. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Прыпынак
Беларусьбанк. Наступны прыпынак кастрычніцкай рэвалюцыі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак кастрычніцкай рэвалюцыі. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 18А. Прыпынак кастрычніцкай рэвалюцыі. Наступны прыпынак Волгоградская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Волгоградская. Прыпынак Волгоградская. Наступны прыпынак Цяністая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Цяністая. Прыпынак Цяністая. Наступны прыпынак Абрыкосавая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Абрыкосавая. Прыпынак Абрыкосавая. Наступны прыпынак Чырвоны двор. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Чырвоны двор. Прыпынак Чырвоны двор. Наступны прыпынак Мухавецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Мухавецкая. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак Мухавецкая. Наступны прыпынак Вадазабор. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Вадазабор. Прыпынак Вадазабор. Наступны прыпынак Загарадная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Загарадная. Прыпынак Загарадная. Наступны прыпынак Зона адпачынку. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Зона адпачынку. Прыпынак Зона адпачынку. Наступны прыпынак Картадром. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Картадром. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак Картадром. Канцавы прыпынак.